Мікалай Статкевіч спрабуе аб'яднаць беларусаў. Тым часам Віктор Бабарыка адмовіўся ісці на выбары. Якія? Глядзіце выпуск да канца і даведаецеся. А таксама чэргі і допыты на мяжы. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Сёння падраздзяленне Міністэрства надзвычайных сітуацыяў зліквідавалі пажар у адным з інстытутаў Нацыянальнай акадэміі навук у Менску. Паведамленне пра задымленне ў будынку на вуліцы Сурганова паступіла раніцаю. Ратавальнікі, якія прыбылі на месца здарэння, выявілі густы дым на цокальным паверсе. Як высветлілася, загарэлася маёмасць на плошчы ўсяго ў 1 квадратны метр. Тым не менш, з будынку былі эвакуяваныя 135 чалавек. Пацярпелых няма, агонь аператыўна патушаны. На месцы працавала 6 адзінак спецтэхнікі. Раніцу ў Валожынскім раёне адбылося смяротнае дарожна-транспартавае здарэнне. Каля 8 гадзіны на шашы Маладзечна-Валожын аўтамабіль Ауді урэзаўся ў апору моста. За стрыном быў 20гадовы кіроўца, які не справіўся з кіраваннем на 31-м кіламетры гэтай сумна вядомай магістралі. Ад атрыманых траўмаў малады чалавек памёр на месцы здарэння яшчэ да прыезду медыкаў. Цяпер праваахоўнікі праводзяць правяранне паводле факту ДТЗ. Высвятляюцца ўсе абставіны і прычыны здарэння. На памежным пераходзе Тэрэсполь-Берасце назіраецца чарговае абвастрэнне. У чэргах адначасова стаяць да 30 аўтобусаў, а час праезду для пасажыраў расцягваецца да 18 гадзінаў. Прычынай наплыву сталіся школьныя канікулы ў Беларусі і велікоднае свята ў Польшы, а таксама бензінавыя рэйсы польскіх кіроўцаў у нашу краіну. Паводле відавочцаў, збольшага затрымліваюць на беларускім баку. Памежнікі праводзяць надзвычай дэталёвы надгляд. Асабліва ўвага грамадзянам Украіны. Іх збіраюць з усіх аўтобусаў для калектыўных гутарак, што спыняе рух усяго патоку. Пасажыры скардзяцца на празмерна пільныя правяранні, што могуць трываць па 4 гадзіны на адзін аўтобус. Сітуацыяй карыстаюцца прадпрымальныя кіроўцы. За падсаджванне ў аўтобус, што стаіць бліжэй да шлагбаума, беларускія перавознікі просяць да 50 еўраў. Падарожнікі ў чатах раяць шукаць польскія экіпажы. Яны звычайна бяруць за такую паслугу ў 2 разы менш. Пры гэтым на выезд з Беларусі ў бок Польшы сітуацыя значна лепшая. Афіцыйныя крыніцы і памежныя чаты сведчаць пра адсутнасць значных чэргаў перад пунктам пропуску Берасце. Тэлеграм плануе ўвесці новую функцыю бяспекі. Карыстальнікаў будуць папярэджваць, калі іх суразмоўца карыстаецца неафіцыйнай версіяй прыкладання. Паведамленне будзе выглядаць як папярэджанне пра магчымыя рызыкі, піша выданне Код Дурава. У ім будзе адзначацца, што паведамленні, адпраўленыя такому карыстальніку, могуць быць менш абароненымі. Гаворка ідзе пра так званыя неафіцыйныя кліенты. Гэта альтэрнатыўныя праграмы, якія не распрацаваныя самім Тэлеграм, але дазваляюць карыстацца яго функцыямі. Такія праграмы могуць мець дадатковыя магчымасці, але іх бяспека не гарантаваная. Рашэнне ўвесці папярэджанне з'явілася пасля расследавання вакол аднаго з такіх дадаткаў – Телега. Спецыялісты выявілі ў ім магчымасць так званай MITM-атакі. Гэта азначае, што трэцяя асоба можа перахопліваць і чытаць паведамленні паміж карыстальнікамі. Падрабязней чытайце пра гэта ў матэрыяле Рамана Шавеля на belsat.eu. Мінулай ноччу ў Полацкім раёне разгарнулася маштабная ратавальная аперацыя. Каля поўначы на нумар 112 паступіла паведамленне пра знікнення хлопчыка 2013 года нараджэння паблізу аграгарадку Астроўшчына. На пошукі былі кінутыя каласальныя сілы, больш за 100 ратавальнікаў, 19 адзінак тэхнікі, кінолагі і 4 квадракоптары. Дзякуючы супольным намаганням работнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў і мясцовых жыхароў, дзіця ўдалося знайсці. Медычная дапамога хлопчыку не спатрэбілася. Цяпер з ім працуюць псіхолагі. Абставіны, пры якіх школьнік апынуўся ноччу адзін па-за домам, высвятляюцца. Былы палітвязень і лідар народнай грамады Мікалай Статкевіч апублікаваў чарговы маштабны артыкул у сваім тэлеграм-канале. Калі ў першым допісе месяц таму ён толькі акрэсліў пагрозу ядравага апакаліпсісу, то цяпер палітык пераходзіць да канкрэтных доказаў і прапановаў. Статкевіч звяртаў увагу на будаўніцтва ядравых сховішчаў пад Крычавам. На ягоную думку, Крэмль свядома рыхтуе ядравыя ўдары з нашай тэрыторыі, каб падставіць Беларусь пад адказ НАТО і захаваць самую Расею. Палітык падкрэслівае,
што для аўтакратаў улада гэта наркотык, дзеля якога яны гатовы ахвяраваць мільёнамі жыццяў. Галоўным пасылам Статкевіча стаўся заклік да нацыянальнага адзінства. Ён прапанаваў новы лозунг за нейтральную бяз'ядравую Беларусь. Гэта ідэя, на думку палітыка, мусіць зрабіцца праграму выжывання, здольную аб'яднаць усіх беларусаў незалежна ад іхных поглядаў і месца жыхарства, каб не дапусціць ператварэння краіны ў зону смерці. Статкевіч падсумоўвае, разлічваць на вонкавыя сілы не выпадае. Лёс нашай краіны мусяць вызначаць самыя беларусы, пакуль яшчэ не позна. Партыя Віктара Бабарыкі разам не будзе браць удзел у сёлетніх выбарах у каардынацыйную раду. Гэтак пастанавіў аргкамітэт пасля неаднаразовага і дэталёвага абмеркавання, паведаміў палітык на сваёй старонцы ў Фэйсбуку. Мы лічым, што перад тым, як браць удзел у выбарах у каардынацыйную раду, неабходна замяніць прынцыпы фармавання і ўзаемадзеяння ўсіх інстытуцыйных органаў дэмакратычных сілаў у эміграцыі на падставе парламенцка-прэзідэнцкай рэспублікі, што мусяць забяспечваць незалежнасць, празрыстасць і падсправаздачнасць усіх гэтых інстытуцыяў. Мы спрабавалі перанесці гэтыя выбары на восень, каб была магчымасць падрыхтаваць і ўзгадніць гэтыя прапановы з усімі зацікаўленымі бакамі. Аднак нам гэта не ўдалося. Таксама Бабарык у сваім допісе адзначыў, што ў партыі разам не бачыць на цяперашні момант магчымасці сапраўды забяспечыць эфектыўнасць каардынацыйнай рады і мэтазгоднасць сваёй дзейнасці ў яе межах. Выбары ў каардынацыйную раду маюць прайсці з 11 да 17 траўня. Прыём заявак для ўдзелу ў іх скончыцца ўжо заўтра. Савет міністраў Беларусі зацвердзіў павышэнне базавай арэнднай велічыні. З 1 красавіка яна складзе 20 рублёў і 3 капейкі. Гэта на рубелі 26 капеек больш за ранейшы паказнік. Рост склаў амаль 7%. Базавая арэндная велічыня выкарыстоўваецца для разліку платы за карыстанне нерухомасцю, якой валодае дзяржава. Закрануць новыя тарыфы і памяшканні кампанію, калі саўласнікам там ёсць дзяржава з доляю, большай за 50%. Для многіх прадпрымальнікаў гэта азначае рост выдаткаў на офісы і склады. Гэта ўжо другое значнае сёлетняе павышэнне базавых паказнікаў. На пачатку студзеня ў Беларусі вырасла агульная базавая велічыня, да якой прывязаныя штрафы і мытныя зборы. Цяпер яна складае 45 рублёў. З 1 красавіка ў Беларусі другі месяц запар скарачаецца памер дапамогі на пахаванне. Сума так званых магільных непасрэдна залежыць ад сярэдняга заробку ў краіне за пазамінулы месяц, а лютаўскія заробкі паводле Белстату былі ніжэйшымі за студзеньскія. Новы памер выплаты складзе 2743 рублі, што на 14 рублёў менш за цяперашні ўзровень. Звярнуцца па грошы можна цягам паўгода з дня смерці сваяка, прычым замест гатоўкі можна браць бясплатны пакет базавых рытуальных паслуг паводле сацыяльных тарыфаў. Гэтыя тарыфы жорстка рэгулююцца Міністэрствам антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Іх абавязаныя пільнаваць як дзяржаўныя спецкамбінаты, так і прыватныя рытуальныя агенцтвы. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе, з вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.